І ў гэты час урочысты, узняты, якіх даўно не адчуваў, не меў, пад ціхі гоман пушчавае шаты, у сэрцы шчыры выспеліўся спеў. Краіна працы, вечнага змагання, надзеі нашы здзейсняцца ўсе. Мы дачакаем светлае світанне, яно лагоду і спакой нясе. Гэтыя радкі належаць выдатнаму беларускаму паэту Владимиру Дубоўке. Нарадзіўся ён на Пастаўшчыне паводле метрычнага запісу 15 ліпеня па новаму стылю 1901 году. То бок якраз зараз спаўняецца 125 гадоў. Ягоныя вершы вылучаюцца сакавітай, адметнай мовай, а сам Дубоўка увогуле, можна сказаць, з'яўляецца такім моватворцам. Шмат якія словы, якімі мы карыстаемся зараз, ён увёў ва ўжытак. Напрыклад, дабрабыт, водар, а некаторыя увогуле сам прыдумаў. Напрыклад, закрынічыць. Это калі нешта пачало крынічыць. Нарадзілася крыніца. Ускоўдрыць. Зняць сябе коўдру, адкінуць, зубіць, вастрыць, дзюбіць. Ці вось яшчэ скампакціць, то бок зрабіць кампактным. Ну і так далей. Лёс у Дубоўкі быў такі пакручасты, часам трагічны. 27 гадоў ён правёў у лагерах, у выгнанні, але ўсё ж такі вярнуўся да творчасці і падарыў яшчэ шмат розных цікавых сваіх твораў. А скончыць гэта відэа хачу урывачкам з аднаго з самых упадабаных мною вершаў. Пачынаецца з хмар вандроўных, пачынаецца з лясоў шумлівых. Захадзіла сонца ціха, роўна, а на захадзе чырвань нехта выліў. І замоўклі дразды над балотам, і ў лесе сівагракі замоўклі. Ноч пацягнула бяліць палотны, развіваючы непразрыстыя столкі. Паляцелі вятры над далінай, вышывалі расою сцяжынкі. Выхадзілі істужкай цвятлівай маладзіцы і дзяўчаты з дажынкаў.